Заехалі мы сёння ў цікавае месца, якое знаходзіцца непадалёк ад жоўквы. Гэта крэхаўскі базыльянскі манастыр Святого Мікалая. Заснавальнікамі крэхаўскага манастыра лічацца манахі Кіева-Пячэрскай лаўры Іаіл і Сільвестр. У 1590-х годах яны пасяліліся ў пячоры, высечанай ў скале ў 12 кіламетрах ад жоўквы. З цягам часу манахаў стала больш. Пры падтрымцы магната Станіслава Жаўкеўскага яны пабудавалі каля пячоры царкву Святого Петра і Паўла, пазней Преображэнскую царкву і Траецкую. Тут былі пабудаваны званіца і келлі манахаў. У манастыры быў свой цудатворны абраз Божай Маці, які падаравала манахам львоўская праваслаўная сям'я Красоўскіх. Некалі тут у Крэхаве працаваў вядомы мастак Нікадзім Зубрыцкі, ён жыў у канцы 17-га, пачатку 18-га стагоддзяў. Быў аўтарам каля 400 гравюр. У 1660-х годах пры падтрымцы караля Міхаіла Вішнявецкага манастыр быў акружаны вялікімі крэпаснымі сценамі, якія замыкалі чатыры высокія вежы. Неаднаразова шмат людзей ратавалася ў яго сценах, асабліва падчас нападаў татар. Падчас аблогі ў 1672 годзе манастыр абараняў малады Іван Мазэпа. Некалькі разоў у 1698 годзе Пётр I наведваў манастыр. У той час маскоўскі цар знаходзіўся ў Жоўкве і Раве Рускай, заключаючы пагадненне з каралём Аўгустам II аб сумесных дзеяннях супраць шведаў у будучай паўночнай вайне. У 1721 годзе крэхаўскі манастыр стаў грэка-каталіцкім. З тых часоў яго рэлігійнае значэнне ўзмацнілася. Яго перабудавалі з драўлянага на цагляны. Былі пабудаваны паўночная ўязная брама, званіца, старэйшая частка будынка манастыра. Паміж 1721 і 1751 гадамі была пабудавана новая мураваная царква Святого Мікалая. У пачатку 90-х гадоў 20-га стагоддзя гэта царква была пераасвечана ў Преображэнскую царкву. Манастыр славіўся цудатворнымі абразамі, якіх у Крэхаве было 4: тры абразы Божай Маці і абраз Святого Мікалая. Разам з заснаваннем крэхаўскага манастыра ў першыя дзесяцігоддзі 17-га стагоддзя пачалося фарміраванне яго кнігазбору. Ужо ў другой трэці 17-га стагоддзя кнігазбор налічваў каля 100 кніг, а ў канцы наступнага стагоддзя ўжо больш за паўтысячы. Кнігазбор крэхаўскага манастыра быў адным з найбуйнейшых у базыльянскіх кляштарах Галіцыі ў апошняй чвэрці 18-га стагоддзя. Асабліва каштоўнай калекцыі кніг у манастыры былі літургічныя выданні, старадрукі і рукапісы, маскоўскія, кіеўскія, львоўскія, уніўскія, пачаеўскія адбіткі і гэтак далей. Акрамя набору літургічных кніг у калекцыю ўваходзіла разнастайная рэлігійная і свецкая літаратура. Асабліва ў канцы 18-га стагоддзя публікацыі пра экзегезу, патрыстыка, аскетызм, маральнае багаслоўе, катэхізісы, прапаведніцкая літаратура, гістарычныя кнігі, антыфіласофскія кнігі, коды філасофіі. У канцы 19-га, першай трэці 20-га стагоддзя пра каштоўны рукапісы і старадрукі з крэхаўскага манастыра пісалі такія даследчыкі, як Іван Франко, Васіль Шчурат, Яраслаў Гардынскі і іншыя. Асаблівую ўвагу прыцягнулі некалькі рукапісаў: крэхаўскі апостол, гісторыя пра Варлаама і Асафа, крэхаўская палея і іншыя. У 1949 годзе, пасля вайны, манастыр быў зачынены. У яго будынках размясціўся дзіцячы дом. Пазней інтэрнат для дзяцей з адставаннямі ў псіхічным развіцці. У 1963 годзе крэхаўскі манастырскі комплекс быў уключаны ў спіс помнікаў архітэктуры Ўкраіны, якія знаходзяцца пад аховай дзяржавы. У 90-х годах 20-го стагоддзя адбылося адраджэнне святыні. Манахі вярнуліся ў Крэхаў.
Дудки.